Пам-пам-пам. Відзік. Sony на тыдні, нават не на тыдні, гэта у пятніцу учора, пэўна, моцна так. абасралася, прытым настолькі моцна абасралася, што зараз рэйтынг Helldivers у Steam ён перажывае найлепшыя гады. У яго тут былі даволі пазітыўныя ацэнкі, але вось з апошніх 113 тысяч рэв'ю за апошнія 30 дзён большасць негатыўны. З-за гэтага агульная ацэнка знізілася да 60% на Steam. І тут можна пабачыць просто выбух дупаў. Дарэчы, это не адзіны выбух дупаў, які у нас сёння будзе абмяркоўвацца. За апошнія 2 дні было складзена больш за 60 тысяч рэцэнзій, больш з якіх, менавіта негатыўных рэцэнзій. Слухай, гэта, дарэчы, табе не падаецца рэв'ю-бомбінг? Гэта не хрень, калі шчыра, ставіць гульні вельмі хрэновую адзнаку праз тое, нягледзячы на тое, што ты нагуляў ёй там 150. Да, той бок, гульня цалкам падабаецца, але табе не падабаецца, што цябе зараз там, як ты зараз распавядзеш, там прымушаюць нейкі там пару нейкіх рухаў зрабіць. Я не кажу, што гэта добра, але рэв'ю-бомбінг як з'ява, яна спрэчная. Але гэта адзін з варыянтаў, як гульцы могуць сказаць, што распрацоўшчыкі ідуць кудысьці не туды. Таму што іншых варыянтаў у цябе насамрэч не так ужо і шмат. Карацей, Sony вымушае ўсіх Helldivers з ПК, якія гуляюць у версію гульні набытую на Steam. Яна вымушае ўсіх зарэгістраваць аккаунт у PlayStation Network, каб мець магчымасць працягваць гуляць у Helldivers 2, якую яны набылі праз Steam. То бок, табе трэба зрабіць сонеўскі аккаунт кансольны дзеля таго, каб гуляць у гэту гульню на сваім ПК. Афіцыйна гэта адбываецца праз патрабаванні бяспекі, якія забяспечваюцца ў гульнях PlayStation і PlayStation Studios. Звязванне ульковых запісаў дазваляе Sony баніць гульцоў злоўжывальнікаў, а таксама дае забаненым гульцам права на апеляцыю. Нібыта гэта ўсё робіцца дзеля таго, каб вам было зручней атрымаць бан ці пазбавіцца гэтага бана. Sony піша, што яна зрабіла б гэта пры запуску гульні, калі гэта было ў лютым гэтага года, але праз тэхнічныя праблемы мы дазволілі патрабаванням прывязкі ульковых запісаў Steam да ульковага запісу PlayStation Network быць часова неабавязковымі. Гэты льготны перыяд зараз скончыцца. Цяперашнім гульцам у папулярны кааператыўны шутер трэба будзе падключаць свае ульковыя запісы Steam да ульковага запісу PSN, пачынаючы з 30 мая, з апошнім тэрмінам 4 чэрвеня. Новыя гульцы павінны будуць падключаць аккаунты з панядзелка 6 мая. То бок, у вас не атрымаецца згуляць у гульню, калі вы проста не завядзеце сабе гэты аккаунт. Мы разумеем, што хоць гэта можа выклікаць нязручнасці для некаторых з вас, гэты крок дапаможа нам працягваць будаваць супольнасць, часткай якой вы ўсе ганарыцеся, кажа Sony ў сваім афіцыяльным блогу. Reddit гульні тым часам проста ўзарваўся раз'юшанымі, мякка кажучы, раз'юшанымі пастамі, таму што, гэта даволі нечакана. А таксама, як я ўжо заўважыў, аднакі гульні яны проста ператварыліся ў сметніцу. Чаму такая рэакцыя? Як ты думаеш? Гэта, як мне падаецца, усё то з чымсьці гэта звязана з усімі гэтымі дадатковымі, як яны завуцца, не дадатковымі, а лончерамі. Карацей, калі у кожнай гульні, апроч таго, што ты простым запускаеш, табе яшчэ даводзіцца заходзіць у нейкі лончер гульні. Часта гэта лончер створаны выдаўцом, у якім будуць усе іншыя гульні там адлюстроўвацца, дзе у гэтым жа лончеры ты штосьці можаш купіць. Для іх гэта, зразумела, зручна і карысна. І вось такая практыка, калі табе кажуць у гульні, якую ты набыў некалькі месяцаў таму, што ты не зможаш у яго гуляць праз пару дзён, таму што табе, таму што у цябе няма гэтага аккаунта. А каб зрабіць гэты аккаунт, галоўнае, з-за чаго зараз многія пакутаюць, гэта тое, што PlayStation Network
і сервісы PlayStation афіцыйна у большасці краінаў свету яны просто лічацца недаступнымі. Ты можаш, нягледзячы на тое, там, дзе б ты ў якой краіне не знаходзіўся, завесці сабе гэты PlayStation Network аккаунт. Але іншая справа, што афіцыйна гэта ўсё не працуе. У Беларусі няма беларускага PSN, там у ўсходняй Еўропе, у Афрыцы няма, на Філіпінах, у Кітаі. І самае праблемнае ва ўсім гэтым, што калі пакуль ніякіх санкцый за тое, што ты з краіны, дзе адсутнічае вось гэты PSN, гуляеш там у PlayStation, нейкія сервісы, гэтыя самыя серверныя гульні, мультиплеерныя, то ў нейкі момант можа здарыцца, а можа не здарыцца, што пачнуць проста блакаваць, баніць такіх людзей за тое, што яны умоўна карыстаюцца сервісам, які там не прадстаўлены на тэрыторыі гэтай краіны. Нібыта, як бы гэта патлумачыць, умоўна няма PlayStation Store. Калі раней была такая магчымасць, карацей, на Xbox ты мог прадставіцца грамадзянінам Аргентыны, нібыта ты там жывеш, і беларускай картачкай расплаціцца ў гэтым сторы, і табе за гэта нічога не было. Набываў гульні значна танней, чым яны каштавалі ва ўсім свеце, і добра пачуваўся. А потым у нейкі момант Xbox такую магчымасць заблакавала, пачала блакаваць карты, якімі ты гэта аплочваеш. Там трэба было нейкі перыяд чакаць, пакуль цябе гэты аўтаматычны бан пройдзе, але закрыла магчымасць вось карыстацца гэтымі рэгіянальнымі цэнамі. Ёсць верагоднасць, што шмат хто з гульцоў яны перажываюць, што такое ж штосьці падобнае можа здарыцца ў выпадку з PSN, што проста твой аккаунт у нейкі момант заблакуюць, таму што ты з недазволенай краіны зайшоў на сервісы PlayStation. Вось гэта асноўны, калі так агулам апісваць. Не, калі прыслухацца, то сапраўды гэта нейкая такая хреноватая ситуация, потому что человек, по сутнасці, ён заходзіць у Steam, ён зуб не ведае пра існаванне ні PSN, ні Sony PlayStation, нічога. Ён набывае сабе гульню, гуляе, а потым кажа, табе трэба далучыцца да хрэні, якая ў тваёй краіне не працуе. Інакш ты не зможаш гуляць. Ты такі задаешся пытанне, пачакаць, ты ж заплаціў $40 Steam. Я набыў сабе гульню, чаму вы мне зараз... Калі так, з такого боку паглядзіць, сапраўды гучыць неяк не вельмі нормально. Канешне, калі яны не будуць лютаваць і не будуць караць за пірацкія PSN, гэта ўсё, і дадуць магчымасць усім ствараць гэтыя самыя аккаунты на лёгкую, хаця бы просто, ведаеш, якім-небудзь офлайн рэжыме, просто каб яна, вісіць, што ёсць, ты недзе падлучыўся, ты не можаш там нічога набываць, нічога там рабіць, але ты, як бы, нібыта там лічышся. Можа, толькі тады так. А так, сапраўды, нешта гучыць не вельмі добра. Я думаю, спачатку, што праблема простая, што я не моцна разбіраюся, тому што Helldivers я моцна не гуляў, але ведаю, конечно, што шмат зараз людзей гуляе. І навіну гэту не чытаў, але я думаю, што справа ў тым, што людзі проста абураны, што зноў трэба нешта кудысьці там ісці торкнуць. У краінах першага свету гэтага залатога мільярда якраз такі гэтым большасцей абураныя, што ім прыйдзецца... Прычым, што ў іх гэта праблем не павінна быць па логіцы. Так, па логіцы не павінна, але з іншага боку, нашыя свабоды парушаюцца, тут нам забараняюць... Прычым гульні, у якой б'юцца за дэмакратыю. Не толькі па ўсей планеце, а яшчэ і на іншых. Так што гэта супярэчнасць у нейкую ўваходзіць. Так, даволі незвычайна. І крацей так, там заўважылі яшчэ такую сітуацыю, што калі раней у факе PlayStation.com на сайце PlayStation было напісана, што лагініцца ў аккаунт PSN гэта на гульнях PlayStation на ПК гэта апцыянальная рэч, то цяпер пішуць, што калі распачаўся гэты скандал, то адрэдагавалі гэтую старонку і пішуць, што некаторыя гульні могуць патрабаваць тое, каб ты залагініўся ў гэты PSN. І тут, канешне, ўзнікае
крыху такая неспадзяванка у тым, што ты купіў і гуляеш ужо некалькі месяцаў. І тут табе кажуць, што а цяпер ты павінен яшчэ некуды залагініцца, каб мы маглі цябе адсочваць і разумець, хто ты такі ўвогуле. Каб там праз некалькі месяцаў ты не ў зуб нагой, ты просто хочаш працягваць гуляць у гэтую гульню, табе тут нейкія прапановы пад пагрозай таго, што табе забароняць далей гуляць у гэту гульню, ты павінен так, я не аматар такіх. Я чалавек, які прытрымліваецца ідэй таго, што ну тыпу ёсць дамоўленасці, і гэтых дамоўленасцей трэба прытрымлівацца, падабаюцца на табе ці не. Але я не люблю, калі гэтыя умовы змяняюцца пасля ўжо. Ведаеш, тыпу, што ты ўжо ўсё, табе прапанавалі гульню $40, ўсё, заплаціў, гуляй, усё. А тут цябе ставяць яшчэ перад нейкім выбарам, нешта ты там ой, можаш зарэгацца, а можаш не зарэгацца, так а што мне рабіць з маімі $40? Ну, хто мне іх верне, ці што? Як гэта будзе? Ну так, там людзі спрабавалі разумееш, як заўсёды вось гэтыя хвалі хайпа ці нейкай несправядлівасці, калі адбываюцца геймеры, яны першыя, якія проста ідуць у максімальныя крайнасці. І зараз шмат хто спрабаваў зрабіць рэфанд, таму што змяніліся умовы таго, як яны могуць гуляць. Ну, зразумела, што ніхто ім гэтага рэфанда, іх проста аўтаматычна сістэма выкінула, таму што прайшло, зразумела, больш за 2 гадзіны, таму ніхто не дазволіў рабіць гэтых рэфандаў. Вось, таму вось такія праблемы. Ні я, ні Рудзі у Helldivers не гулялі. Я збіраюся пагуляць, калі ў мяне з'яўляецца персанальны камплюкстер. Вось, спадзяюся, што праблема з тым, што я залагінюся пад сваім PSN-ам, пад нейкім PSN, у мяне ён, дарэчы, ёсць, у мяне ж плойка была некалі, то нічога страшнага не адбудзецца, і ўсё так жа можна будзе атрымоўваць асалоду ад гэтай гульні. Ведаеш, што яшчэ, канешне же, мы, як аматары розных гэтых фольга-капелюшных гісторый, есть подозрение, што просто PlayStation такія, так, як бы нам перавесці сабе ў плюс такую, я думаю, гульню, якую мы прабаёндалі. Ну, тыпу, што яна, ну, гуляе шмат людзей, а мы ад гэтага не атрымліваем ніякай карысці. Ну так, і тыпу, вось зараз аккаунтаў нагенерыруем. О, зараз. Там, тыпу, у нас ёсць план, палачная сістэма, нам трэба 100 000 аккаунтаў новых у год, і мы атрымаем прэмію. А давайте ўсіх прымусім, тых, хто гуляе ў нашай гульні, хоць якім чынам датычныя да PlayStation, прымусім рэгістравацца ў нас. Все такі, цудоўная ідэя, а прэмію падзелім. Вось і на гэтым ўсё і скончыцца.